Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. Я Юлія Круку. Эфіры навіны час мясцовыя сёння ў выпуску. Калі мастацтва аб'ядноўвае, у Віцебску завяршыўся міжнародны фестываль «Славянскі базар». Паваленыя дрэвы і пашкоджаныя лініі электраперадач, якія наступствы прынеслі на тэрыторыю рэгіёна моцныя ліўні і шквалісты вецер. Стартуем 31 ліпеня. Хакейны клуб «Дынамо Маладзечна» прыме ўдзел у розыгрышы Кубка Руслана Салея. Міжнародны фестываль мастацтва ў «Славянскі базар» адбыўся ў Віцебску. У гэтым годзе прэстыжнаму творчаму форуму споўнілася 30 гадоў. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко, выступаючы на цырымоніі адкрыцця, адзначыў, што фестываль у Віцебску стаў першай маштабнай культурнай падзеяй пасля развалу Савецкага Саюза. 30годдзі таму мы пачалі шлях праз мастацтва да міру і ўзаемаразумення. І мы змаглі ўпісаць сваё свята ў каляндар культурнага жыцця многіх народаў, аб'яднаць аднадумцаў больш чым 70 краін, падкрэсліў Александр Лукашенко. Приезжающие сюда артисты, художники, ремесленники из разных стран и континентов всегда говорят на одном языке – языке дружбы, искусства и творчества. И поэтому нити славянского базара продолжают связывать людей в мире, который уже давно не был так разделен, как сейчас, и не только пандемией и гибридными войнами. В то время как некоторые государства строят заборы, разделяя людей колючей проволокой, Беларусь распахнула свои двери для друзей. Билет на фестиваль позволяет посетить нашу страну гражданам 74 государств без виз. Ну а друзьям Беларуси приглашение никогда и не требовалось. Мы всегда рады гостям, по-белорусски рады. И в 100-й раз повторяем: приезжайте. Посмотрите на нашу страну. Нам есть чем гордиться и чем вас приятно удивить. Наведала фестываль і дэлегацыя Маладзечынскага раёна. У яе складзе актывісты Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі, дэпутаты, прадстаўнікі працоўных калектываў і грамадскіх арганізацый. У рамках славянскага базару прайшлі майстар-класы, круглыя сталы, дыскусіі, падчас якіх абмяркоўваліся вынікі і перспектывы развіцця фестывалю, умацаванне ўзаемаразумення і супрацоўніцтва паміж славянскімі народамі. Славянский базар сплачивает людей. Тех, кто в этом летнем уникальном театре, тех, кто у экранов телевизоров, а их миллионы людей. И он подчеркивает не просто те эмоции, которые мы все вместе переживаем. Он подчеркивает, как площадка, сплачивающая нас, наше единство не только в рамках культурного взаимодействия или там, может быть, тех моментов, когда мы хотим поделиться эмоциями от замечательных исполнителей, которые дарят нам свои песни. Он подчеркивает единство нашей земли. Наш фестиваль – один из немногих в мире, который объединяет разные виды творчества. Вряд ли можно назвать другой подобный фестиваль и проект, который объединял бы и эстраду, и классическую музыку, театр, кино, живопись и народное творчество. Но мы считаем главное достижение фестиваля – поиск и воспитание творческой молодежи со всего мира. Зашедшие в Витебске настоящие звезды, такие как Таисия Повалий, Дмитрий Даниленко, Алена Ланская, Димаш Кудайберген и многие другие – это профессионалы высочайшего уровня. Одной из важных миссий фестиваля является популяризация средствами культуры, идеи единения народов Беларуси и России. Став в 1998 году самым масштабным проектом наших стран, фестиваль успешно выполняет данную миссию. Культуру Беларусі ведаюць далёка за межамі краіны. Пра гэта распавёў паэт-празаік, крытык Міхась Пазнякоў падчас наведвання свята паэзіі народных рамёстваў у Вязанцы. Мне доводится вельмі часто представлять нашу культуру, нашу литературу, нашу Беларусь в разных краінах. И я адчуваю, як добрые
люди за межами вельми любят нашу Украину, любят нашу литературу, наших классиков. Наша задача письменницкая, задача с нашим словом, поэтичным, письменницким, нашим прикладом показать, что мы маем, чем мы можем ганариться, и это все заховать. Заховать под нашим мирным, пригожим, цудовным небом. Наступствы навальніцы на тэрыторыю рэгіёну 17 ліпеня прайшлі моцныя ліўні і шквалісты вецер. На аўтадарозе Велейка-Маладзечна рух транспарту быў паралізаваны, дрэвы падалі на дарогу. Сваімі відэа і фатаграфіямі падзяліліся відавочцы. Паводле аператыўных звестак МНС, з прычыны праходжання навальнічнага фронту з парывамі ветру да 24 метраў за секунду у некаторых населеных пунктах вобласці пашкоджаныя дахі жылых дамоў і сельгаспабудоў. У сталічнай вобласці зафіксаваны 21 выпадак падзення дрэў. Акрамя таго, рух 3 пасажырскіх цягнікоў на перагонах Куранец-Маладзечна ў Вілейскім і Велейка-Маладзечна ў Маладзечынскім раёнах быў затрыманы з-за падзення дрэваў на чыгуначныя рэйкі. Як паведамілі ў філіяле Маладзечынскія электрычныя сеткі, РУП Мінскэнерга ў выніку праходжання навальнічнага фронту мела месца 8 адключэнняў лініі электраперадач, парушалася электразабеспячэнне ў 61 населеным пункце. Было абясточана больш за 7,5 тысяч абанентаў. Па стане на раніцу панядзелка электразабяспечанне ўсіх спажыўцоў было цалкам адноўлена. За апошні месяц у медустановы Беларусі са скаргамі на цеплавыя ўдары звярнуліся больш за 200 чалавек, 54 з іх прыйшлося шпіталізаваць. Медыкі нагадваюць, што высокая тэмпература паветра можа прывесці да абвастрэння хранічных захворванняў, а ў шэрагу выпадкаў да перагрэву арганізма і рэзкага пагаршэння здароўя. У гарачыя дні неабходна абмежаваць знаходжанне на вуліцы і знізіць фізічныя нагрузкі. Первая помощь – увести человека с открытого солнца в прохладное помещение, расстегнуть снять верхнюю одежду, если таковая имеется, и физические методы охлаждения. Холодные компрессы в область головы, в область крупных сосудов, в том числе просто обтирание даже прохладной водой. Физически охлаждать, просто физически охлаждать. Если жар у человека 39-40 градусов, вплоть до того, что смочить простынь какую-то водой, смочить простынь и накрыть его этой влажной простынью до приезда бригады скорой помощи. Если человек в состоянии принять жаропонижающее какое-то средство, дать жаропонижающие препараты, парацетамол, ибупрофен, анальгин тот же самый, их сейчас много. Какие есть под рукой. Больш за палову доходаў бюджэту Мінскай вобласці сфармавалі суб'екты гаспадарання недзяржаўнага сектара эканомікі. Іх плацяжы ў агульных падатковых паступленнях вобласці склалі 54,2%. Суб'екты прыватнага бізнесу за паўгоддзя заплацілі ў бюджэт больш за 1 мільярд 100 мільёнаў рублёў падаткаў і плацяжоў. З іх індывідуальныя прадпрымальнікі крыху больш за 51 мільён рублёў. У параўнанні з аналагічным перыядам мінулага года паступленні ў бюджэт ад прадстаўнікоў недзяржаўнага сектара эканомікі выраслі на 8,5% або на 85 мільёнаў рублёў. Знайсці работу не праблема. Намеснік начальніка ўпраўлення па працы, занятасці і сацыяльнай дапамозе райвыканкама Тацяна Мучынская паведаміла нашай праграме, што сёння на ўліку знаходзяцца 92 беспрацоўныя, а наймальнікамі заяўлены 763 вакансіі. Асабліва запатрабаваны спецыяльнасці выхавацеляў дашкольных устаноў, вадзіцеляў трактарыстаў, повараў і прадаўцоў. На 1 ліпеня каэфіцыент напружанасці на мясцовым рынку працы склаў усяго 0,12, а ўзровень беспрацоўя 0,17. За першае паўгоддзе больш чым 360 чалавек прынялі ўдзел у грамадскіх аплачваемых работах, 15 беспрацоўным выдзелены субсідыі на суму каля 50 тысяч рублёў для адкрыцця ўласных спраў. Аказана садзейнічанне ў працаўладкаванні 658 грамадзянам. Спецыялісты службы занятасці перыядычна праводзяць кірмашы вакансій, дні наймальніка, прафарыентацыйныя мерапрыемствы, семінары для ўсіх тых, хто шукае для сябе работу. Да кожнага з наведвальнікаў падыход індывідуальны і варыянты знаходзяцца прыймальныя.
Не забываем про навядзенне парадку, заклікаюць кіраўнікоў прадпрыемстваў, гаражных кааператываў і ўладальнікаў дамоў сядзібнага тыпу супрацоўнікі Маладзечынскага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі. За першыя 2 тыдні ліпеня імі праводзіліся наглядныя мерапрыемствы за санітарным утрыманнем тэрыторыі горада і раёна. Устаноўлены парушэнні на 19 аб'ектах гаспадарання, гэта 42% ад колькасці абследаваных. Па выніках праверак накіравана 12 рэкамендацый па ліквідацыі выяўленых парушэнняў. Сярод апошніх несвоечасовае скошванне расліннасці і ліквідацыя сухастою, разрэджванне кустоў, несанкцыянаваныя міні-звалкі. А гэта, у сваю чаргу, усё разам стварае ідэальныя умовы для размнажэння кляшчоў і грызуноў, якія з'яўляюцца пераносчыкамі многіх небяспечных хвароб. Праца па кантролю за навядзеннем парадку ў раёне працягваецца. Якасць вады на пастаянным кантролі, грамадскае здароўе насельніцтва ў многім залежыць ад таго, якую ваду ўжываюць дарослыя і дзеці. Таму вырашэнне праблем гігіены пітнога водазабеспячэння актуальнасці сваёй не губляе. Спецыялісты Маладзечынскага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі ў першым паўгоддзі бягучага года ажыццяўлялі дзяржаўны санітарны нагляд за якасцю пітной вады. Лабараторыя установы па мікрабіялагічных паказчыках даследавала каля 400 проб з крыніц пітнога водазабеспячэння, камунальных і ведамасных водаправодаў, таксама шахтных калодзежаў. Усе пробы адпавядаюць гігіенічным нарматывам, даследаваліся ўзоры вады па санітарна-хімічных паказчыках. А вось тут пэўны працэнт пробаў не адпавядаў зацверджаным нормам. Урачы-гігіеністы раяць пры выездзе дарослых і дзяцей на прыроду браць з сабой бутыляваную ваду, а дома, калі ўзнікаюць сумненні наконт якасці вадкасці з крана, звяртацца ў адпаведныя службы. У Маладзечні аднавіла працу міжраённае рэгістрацыйна-экзаменацыйнае аддзяленне Дзяржаўтаінспекцыі. У мэтах хуткага і якаснага ажыццяўлення адміністрацыйных працэдур, звязаных з рэгістрацыяй транспартных сродкаў, аддзяленне працуе 12 гадзін у дзень без абеду і выхадных. Так, па 24 ліпеня рэжым работы рэгістрацыйна-экзаменацыйнага аддзялення з 8 до 20 гадзін без перапынку на абед. Як нагадалі супрацоўнікі МРЭА, тэрмін абмену пасведчання кіроўцы складае да 5 працоўных дзён, ажыццяўлення рэгістрацыйных дзеянняў да 10 працоўных дзён. Канікулы, час адпачынку. У лагерах усіх тыпаў у нашым раёне ўжо прайшлі аздараўленне 4380 дзяцей і падлеткаў, і тым самым на 80% планавае заданне па гэтаму паказчыку ўжо выканана. У прыярытэце школьнікі з мнагадзетных, апякунскіх і прыёмных сем'яў. Дзяржаўная датацыя на 18 дзён у кругласутачны лагер складае каля 250 рублёў. Частку пры фінансавай магчымасці прадпрыемствы і арганізацыі, дзе працуюць мамы і таты. А тыя, каму патрэбна паправіць здароўе, адпраўляюцца ў санаторыі, каб атрымаць пуцёўку адначасовае на лячэнне і на адпачынак. Бацькі павінны звярнуцца ў дзіцячую паліклініку, а потым з медыцынскай даведкай у камісію па аздараўленню па месцы работы. Як паведаміла нам вядучы спецыяліст Мінскага абласнога ўпраўлення па аздараўленню Антаніна Рынкевіч, на 3-й квартал пуцёўкі ў санаторыі выбраны, а на 4-й з'явіцца ў канцы жніўня бягучага года. На сустрэчу з паэтам традыцыйнае свята песні і паэзіі «Ракуцёўскае лета» адбудзецца сёлета 24 ліпеня. Гасцей запрашае філіял Дзяржаўнага музея гісторыі і беларускай літаратуры фальварак «Ракуцёўшчына» ў Маладзечынскім раёне. Тут у пачатку 20-го стагоддзя ў сядзібе Вацлава Лычкоўскага правёў пару летніх месяцаў паэт Максім Богданович. Сустрэча з радзімай вельмі ўзрушыла песняра, і менавіта ў гэтых мясцінах ім напісаны лепшыя вершы і паэмы, якія сталі класікай. А 16 гадзін пачнецца літаратурна-музычная імпрэза з удзелам вядомых паэтаў і дзеячаў культуры. Сваім выступленнем парадуе гледачоў беларускі дзяржаўны ансамбль народнай музыкі «Свята». Арганізатарамі мерапрыемства выступаюць Міністэрства культуры нашай краіны, Музей гісторыі беларускай літаратуры і Максіма Богдановича, а таксама Маладзечынскі райвыканкам. Хакейны клуб «Дынамо Маладзечна» прыме ўдзел у розыгрышы Кубка Руслана Салея. Гэта штогадовы турнір, які арганізуе Федэрацыя хакея Рэспублікі Беларусь. Зацверджаны склад удзельнікаў сезона 2021-2022. Спаборніцтва пройдзе па класічнай схеме з дзяленнем на 2 групы на першым этапе і фіналам 4 на другім этапе. У турніры возьмуць удзел 12 каманд, яны падзеленыя на 2 групы. Маладзечынцы трапілі ў групу А, іх суседзямі сталі мінскае юнацтва, Салігорскі шахцёр і Гродзенскі Нёман, а таксама каманды Брэст і Ліда.
31 ліпеня «Дынама Маладзечна» згуляе хатні матч з хакеістамі Брэста. 2 жніўня дынамаўцы прымаюць у сябе дома «Шахцёр». 6 жніўня маладзечынскія хакеісты згуляюць у Гродні з Нёманам, а 8 адбудзецца яшчэ адзін матч на выездзе з лідскай камандай. 10 жніўня пройдзе гульня з мінскім юнацтвам. А на гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Глядзіце экспрэс-навіны на тэлеканале МКТБ кожны будні дзень а 12, 15 і 17 гадзін. Таксама вы можаце сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм і ў тэлеграм-канале МКТБ. Я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.